скі баррэць вольнага стылю ў магамед Хабіб кадзімамеда сярэбраны прызёр алімпіяды ў токі прадстаўнік грозенскага рэгіёну парэц забухава у рамках фіналу саступіў спартсмену з рассіі за урбеку седакаву і ў выніку заняў другое месца піная Жумаая Шубаева кг, у вагавой катэгорыі 74 кіга. У сутычцы з расійскім супернікам не змог зарабіць ніводнага бала. Паедынак скончыўся з лікам 0,7. Нагадаем Мамед Хабіб на шляху да фіналу упэўнена перадолеў амерыканца Кайла Дэйка, а затым у паўфінале ўзяў верх над прадстаўніком Ітаі франкам Чаміза. Віншуем спартсмены яго трэнера з медалём алімпійскіх гульняў.